па новых зменах у зямельным кодексе. Будзем разбірацца разам з часовым выканальнікам абавязкаў старшыні партыі БНФ у замежжы Юрыем Меляшкевічам. Юрый, вітаем вас. Дзень добры, рада вас бачыць. Вітаем, мы таксама вас радыя бачыць. Давайте так, што самае галоўнае трэба ведаць пра папраўкі ў зямельным кодексе. Мы нават запісалі, бо гэта вымавіць вельмі цяжка. Як дзяржава аргументавала? Папраўкі скіраваныя на ўдасканаленне зямельных дачыненняў і ўзмацненне адказнасці мясцовых органаў улады за развіццё рэгіону. Пакуль зусім незразумела, што гэта такое, але мы спадзяемся, вы дапаможаце нам разабрацца. Давайте адразу вось па пунктах. Першы. Напісана. Райвыканкамы змогуць прымаць рашэнні аб вылучэнні і наданні зямельных участкаў для будаўніцтва аб'ектаў, якія ўводзяцца ў інтарэсах рэгіёну або дзяржавы. Па-чалавечы, што гэта азначае для ўласнікаў? Это значыць, што калі раней уласнікаў грабіў прэзідэнт, то цяпер да гэтага далучаюцца мясцовыя органы улады. Дякуй. Калі шчыра, няма пытанняў. Зразумела. То бок падаткі зараз будуць плаціць уладальнікі не толькі дзяржаве, але яшчэ і маленькім прадстаўнікам дзяржавы. Вы хацелі самакіраванне атрымаць? Яшчэ цытата. У руках мясцовых райвыканкамаў, которые могуць сваімі волевымі рашэннямі забіраць, перадзяліць тыя участкі, якія лічаць, што патрэбна для нейкіх вельмі важных мясцовых задач. Зразумела. Вось, тады яшчэ цытата. Аблвыканкамы атрымаюць права самастойна вызначаць катэгорыі грамадзянаў, якім зямельныя участкі могуць надавацца без правядзення аўкцыёнаў для замацавання кадраў на месцах. Што гэта такое? Канешне, перш за ўсё, абдзеленыя гэтай земельнымі рэнтамі і гэтымі мажлівасцямі, надзеламі бліжэйшыя родзічы, сваякі, супрацоўнікі з найбольш важных службаў, такіх як ГУБАЗік, КДБ. А яны ж усе не маюць дастаткова мажлівасці для пабудавання свайго дома ў лепшым месцы ў горадзе. Ну, я думаю, што гэта хутчэй пра тое, як будзе ў нас цяпер з'яўляцца новая такая латыфундыйская арыстакратыя. У нас з'яўляецца рубрика «Іранічная юрыдычная кансультацыя». Так гэта правильно, правильно. Я так разумею, калі гэта раней рабілі дзесьці так на тыле, а зараз гэта будуць рабіць вось вот так, у адкрытую, атрымліваецца. По закону? Так, по закону. Яшчэ адна цытата. Магчымасць паўторнага надання зямельных участкаў грамадзянаў, якія маюць патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоваў, калі яны раней адмовіліся ад вылучанай зямлі праз паважлівыя прычыны. Сем'і, што выхоўваюць дзяцей-інвалідаў, змогуць атрымліваць участкі па-за чаргой. Ну, гэта нібыта добрая навіна? Гэта сапраўды вельмі важнае рашэнне, оно дазволіць нашым шматдзетным сем'ям неяк абзавесціся нарэшце сваімі земельнымі надзеламі. Пытанне другое. Як фінансава забяспечыць іхнюю будаўнічую актыўнасць у далейшым? Калі адмова была недастатковай колькасцю фінансавых рэсурсаў гэтых сем'яў, што вельмі частая практыка, то я не ведаю, як зменіцца гэтае забеспячэнне фінансавымі рэсурсамі, бо нейкіх значных крэдытных лініяў, нейкіх новых іпатэчных законаў пры гэтым не прымаецца. Зразумела, а ўвогуле, па што можна страціць права ўласнасці на зямлю? Што трэба рабіць, не рабіць? Самае галоўнае, што ў гэтым кодексе прапісана, гэта мажлівасць пад вельмі важныя задачы раённага маштаба, калі начальнік які-небудзь райвыканкама палічыць, што неабходна зрэалізаваць нейкі праект, там, не знаю, па будаўніцтву ці па развіццю сацыяльнай ці нейкай лагістычнай інфраструктуры, то ў такім выпадку мясцовыя жыхары пазбавяцца права ўласнасці на свае ўласныя земельныя надзелы, бо гэта рашэнне прымаецца ў кампетэнцыі мясцовых выканкамаў. Ну добра, а ёсць нейкія, я не ведаю, гаранты на выпадак, калі, напрыклад, тэрыторыя твая трапляе вось у гэты пункт развіцця населенага таго ж пункту, вось гэтая канцэпцыя, і калі ёй, напрыклад, цікавяцца ці забудоўнікі, ці вось гэтае кіраванне мясцовае, ці можна, па-першае, адмовіцца ад канфіскацыі, ці як это, адчуждення права ўласнасці. Так, уласнасці. Ці, мабыць, неяк уплываць на памер кампенсацыі?
Ну, я думаю, што ўплываць будуць тыя, хто разам з начальнікамі ў лазні паряцца. Яны будуць займацца гэтымі пытаннямі ў большай ступені, чым тыя людзі, которые жывуць і распараджаюцца сваімі ўласнымі зямельнымі надзеламі. Я спадзяюся, што суды, ну, мы ведаем, як працуюць у Беларусі суды, яны вельмі дасканала прытрымліваюцца літары закона. Цяпер у іх такі закон ёсць. Яны цяпер змогуць ім распараджацца абсалютна ў інтарэсах сваіх бліжэйшых сяброў па лазні. Ну гэта ж прасоўванне і распаўсюджванне карупцыі, перш за ўсё атрымліваецца Ой. такое. Ну, а гэта афіцыйна замацаваная карупцыя. Узаконьванне працэдураў, які аблегчаюць ад'ём, выманне земельных надзелаў для мясцовых людзей на карысць мясцовых уладаў. Зразумела. Ну, давайте тады больш да асабістых пытанняў. Падаецца, што калі зямельны ўчастак у уласнасці, то гаспадар можа рабіць усё, што заўгодна на ім. Ці гэта адпавядае нашай рэчаіснасці, адпавядае ці законнасці нейкай? Ну, я крыху адступлю тады ад іранічнага, скажем, стыля. Насамрэч, земельныя ўчасткі, яны выдзяляюцца пад пэўныя функцыі, частка з іх яны забяспечваюць функцыянаванне тых аб'ектаў нерухомасці, дамоў жылых, на якіх размешчаныя, з якімі звязаны гэтыя земельныя ўчасткі. Іншыя земельныя ўчасткі выдаваліся пад патрэбы, напрыклад, вядзення гаспадаркі прыўсадзібнай. Таму у зямлі розныя ёсць функцыі, і гэтае заканадаўства, гэтыя змены, яны ў тым ліку дапамогуць вырашыць шмат нестыковак, якія ўтварыліся у кожным практычна населеным пункце, іх вельмі шмат. І мясцовыя ўлады, яны распараджаюцца цяпер новымі паўнамоцтвамі ў плане змены функцыі зямлі. Раней гэтым займаўся толькі Лукашенко. Ён трымаў гэта, ну, як сапраўдны там монарх, ён трымаў усе рашэнні па зямлі, па лесу, па вадзе за сабой, па сельскагаспадарчым угоддзям. Цяпер крыху гэтыя паўнамоцтвы распыленыя і раздзеленыя на ўзровень лакальных уладаў, і цяпер можна будзе прывесці ў адпаведнасць на законных падставах, на падставе гэтага зменаў кодэксу, законы аб рэгістрацыі земельных надзелаў, прывесці ўсё да ладу. У выпадку, калі чалавек знаходзіцца на сваім месцы жыхарства, для беларусаў, якія выехалі за мяжу, на жаль, вырашыць свае земельныя пытанні цяпер будзе немажліва ўсё роўна. Але тым не менш, яны адкрылі такую мажлівасць. Зараз Саўмін распрацоўвае цэлы шэраг працэдураў, якіх раней не было. І фактычна яны дызайняць эту сістэму вырашэння застарелых і старых вельмі канфліктаў, невырашаных праблемаў на зямлі. У гэтым ёсць пэўны сэнс, гэта карысна нам усім будзе. Адзінае, што паралельна адбываецца вось гэтая несіметрычная перадача правоў мясцовым уладам з фармулёўкамі, якія адназначна для мяне гавораць пра павелічэнне вось банка карупцыйных схемаў. Мы на пачатку эфіра задалі пытанне нашым гледачам пра тое, а якія скаргі, якія непрыемнасці ёсць на гэтых надзелах асабістых, мабыць, на суседзяў нейкія скаргі, мабыць, нейкія непрыемныя сюрпрызы. Ну, я не ведаю, на што дзяржава можа адрэагаваць, калі ты будзеш скардзіцца, ну, акрамя БЧБ сцяга. Ну, у нас много цяпер можа быць скаргаў. Паралельна змены адбыліся і ў назначэнні водных аб'ектаў, якія людзі сабе стваралі побач з домам. Ну, напрыклад, цяпер, калі сусед убачыць, што ў кагосьці на суседняй дзеляначкі ёсць невялічкае возерцо плошчу больш, чым 10 квадратных метраў, то цяпер можна неплохо стукнуць на гэтага свайго суседа дзеля таго, каб прывесці яго да нормы за свой кошт, каб ён засыпаў гэтую сажалку і пакінуў яе ў тых памерах, якія цяпер усталёўвае заканадаўства. Вось. Ну, натуральна, много ёсць пытанняў, звязаных з отступамі ад мяжы, тому што часам будаўніцтва вялося без уліку, па-першае, сапраўдных граніц участкаў, і тогда у такіх выпадках парушаліся нормы разрываў паміж суседнімі там альбо будынкамі жылымі, альбо нейкімі будаваннямі. Вось. Ну, улада стварае даволі шырокую мажлівасць для вось такой барацьбы ўласнікаў, но пры гэтым бярэ на сябе функцыі арбітра. Цяпер можна будзе на свой розум вырашаць вось такія ўсе справы. Так што мы можам парадавацца за
опять же, чиновников, и появляется все новые и новые можливости вмешиваться в наши межасобовые справы. То бок ніякай прыватнасці няма нават на прыватным участку. А вось хто і навошта можа наведаць з правяраннем прыватны участак? Конечно, може у нас у прийти? золотарника бывае расце шмат. У нас растуць розныя шкодлівыя расліны, которые трэба маніторыць з выкарыстоўваннем тэхнічных сродкаў дронаў, якія вось у людзей забралі, але перадалі, відаць, гэтыя паўнамоцтвы тым, хто цяпер можа заляцець, паглядзець, ці правільна мы смажам шашлычкі ў сябе на тэрыторыі, ці мы пакасілі участак до 20 сантиметров. Замечательное жыццё. Фактычная тоталітарная кабала, которую онлайн нам просто вот подкидываюць. І гэта не толькі пачатак, мы сутыкаемся з веерам зменаў у заканадаўстве, которые пагаршаюць умовы гаспадарання, скажем, распараджэння сваім уласным маёмасцю, нерухомасцю, зямлёй. Вось. І я бачу, што на будучае у нас яшчэ шмат цікавых ініцыятыў можа паўстаць. Напрыклад, па карыстанню воднымі ресурсамі. Тому што кожны уласнік, ён же ж не проста сябе жыве на гэтым участку. Ён, гад, яшчэ збудаваў сабе водозаборчык маленькі і схоча воду сабе на карысць. А як дзяржава з гэтым звязана? Ці яна атрымлівае неабходныя выгоды ад карыстання недрамі з боку грамадзянаў? Я падазраю, што яшчэ і ў гэтым накірунку будуць выбраны нейкія рашэнні, якія пагоршаць, напрыклад, больш дэтальна трэба будзе растлумачыць, з якога гарызонта вады набіраеш, ці з першага, там дзе дазволена, ці з трэцяга. Бо ўсё зроблена было людзьмі. Увогуле забараніць ні одного праекта. Забараніць лазні спачатку увогуле. І піць ваду. Лазні гэта асобная закон аб чысціні можна прыняць, і адпаведна здымаць людзей яшчэ, вода ж льецца, забруджвае зямлю, ж лазня. Аб чысціні думак. А хто будзе чысціць? Дякую вялікі, я подкидываю ідею, не ведаю, не дай Бог, конечно, каб яны не дай Бог, бо будем до вас звяртацца, казаць, Юрый, што вы нарабілі. Дякую вялікі, з намі был Юрый Мелешкевич. Мы разбіраліся з гэтымі зменамі.